У Беларусі створаць расійскую вайсковую частку для аховы ядравай зброі. Пра гэта паведамляе ініцыятыва «Байпол». Усяго ў частцы могуць служыць ад 3,5 до 5 тысячаў расійскіх вайскоўцаў. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін. Найбліжэйшыя 20 хвілінаў навіны па-беларускай без цэнзуры ў жывым эфіры. Куды ездзіў і навошта ад бюджэтнікаў патрабуюць справаздачу пра паездкі за мяжу? Гэта класічная сітуацыя, калі дзяржава спрабуе трымаць усіх людзей пад кантролем. Шэрыя схемы і раскошныя паездкі. Як жывуць людзі, набліжаныя да Віктора Шэймана. Новае расследаванне бюро «Медыа». Дорогие курорты, закрытые концерты на Новый год в Дубае, брендовую дорогую одежду, одежду от кутюр. Зашмат мядзведзяў і зуброў. Што будзе з жывёлінамі з чырвонай кнігі пасля новай рэдакцыі? Яна робіцца больш кулуарна, то есть не шмат навукоўцаў, спецыялістаў па розных відах да гэтай працы далучана. Дзе вучыліся за мяжой і што робяць вашыя родзічы ў замежжы? Працаўнікоў бюджэтнай сферы дапытваюць пра сваякоў у дыяспары. Такую інфармацыю са спасылкай на свайго чытача распаўсюджвае выданне «Рэформ Ньюс». Навошта рэжыму патрэбныя новыя абмежаванні, распавядзе Вітаў Ціўчык. Не толькі сілавікі і чыноўнікі, працаўнікоў бюджэтнай сферы спраўджваюць на прадмет сувязю з замежжам, паведамляе выданне «Рэформ Ньюс». Начальства збірае інфармацыю аб працаўніках нашай арганізацыі, якія вучыліся альбо вучацца за мяжою. Апроч таго, паводле выданняў, работнікаў распытваюць пра родзічаў, якія працуюць альбо вучацца за мяжой. І гаворка нават пра стрыечных братоў і сясцёр. Гэта класічная сітуацыя, калі дзяржава спрабуе трымаць усіх людзей пад кантролем, а паколькі бюджэтнікі з'яўляюцца той групай, на якую найлягчэй націснуць, якая найбольш бяспраўная, тут да гэтай групы фактычна і прыходзіць. У траўні выданне «Наша Ніва» са спасылкай на сваіх чытачоў паведамляла, што працаўнікам дзяржаўных прадпрыемстваў пагражаюць звальненнем за паездкі ў гэтак званыя несяброўскія краіны. Магчыма, гэта ініцыятыва толькі нейкіх мясцовых, відаць, КДБшнікаў, сілавікоў, якія такім чынам хочуць праявіць сваю актыўнасць і падумаюць, што вось гэта ім неяк улічыцца, дадатковая такая актыўнасць будзе ухвалена начальствам. З іншага боку, нельга выключаць, што хутка гэта стане нормай па ўсёй краіне. Пакуль жорсткі кантроль за выездамі за мяжу стаўся афіцыйнай нормай сярод чыноўнікаў. Летась урад сваёй пастановай забавязаў іх за 10 дзён да паездкі інфармаваць пра мэту выезду і ўпісваць адрасы прабывання. Пастанова выклікала незадаволенасць сярод мясцовага чынавенства. Чыноўнікі, калі раней яны дастаткова часта ездзілі нават па абмене досведам, у тую ж Польшу і ў Літву, былі трансгранічныя праекты, культурніцкія праекты, шмат чаго было. Зараз гэтага ўжо ўсяго няма. Гэтага фінансавання еўрапейскага для развіцця чыноўнікаў няма. Яны нават і не спрабуюць сюда ездзіць па вось гэтых праграмах. Большы кантроль над кантактамі беларусаў з замежжам прыкмета пабудовы таталітарызму. Дзяржава, якая спрабуе стаць таталітарнай, яна спрабуе кантраляваць сваякоў за мяжой, яна спрабуе ствараць спісы тых, хто найбольш небяспечны. І, безумоўна, тыя, у каго ёсць сваякі за мяжой, хто выязджае, хто мае бачыць альтэрнатыву, гэта заўсёды былі людзі небяспечныя. Адметна, што на мінулым тыдні намесніца міністра эканомікі Тацяна Бранцэвіч канстатавала дэфіцыт працаўнікоў і заявіла, што трэба імкнуцца затрымаць адток кадраў з Беларусі, а таксама вяртаць эмігрантаў. Пакуль жа рэжым толькі працягвае рэпрэсіі і ўзмацняе кантроль над беларусамі ў краіне. Вітаў Ціўчык, Белсат. Ініцыятыва «Белпол» перадала нашаму тэлеканалу дакументы, датычныя канцэпцыі міграцыйнай палітыкі на бліжэйшыя 4 гады. Паводле іх чыноўнікі вызначылі: з'ехаўшых не вяртаць, жадаючых выехаць не выпускаць, прыцягваць у краіну працоўных мігрантаў. Пад пастановай аб зацверджанні такой палітыкі стаіць і подпіс міністра ўнутраных справаў Кубракова. У дакуменце паведамляецца, што праграму распрацавалі з мэтавай забяспечыць нацыянальныя інтарэсы ў сферы дзяржаўнага кіравання міграцыі. Для яе выканання прадугледжваецца развязанне шэрагу заданняў, сярод якіх стварыць умовы для ўзмацнення прыросту ў краіне высокакваліфікаванага замежнай працоўнай сілы. Разам з тым увагу надаюць і захадам, скіраваным на зніжэнне адтоку кадраў з Беларусі.
Больш падрабязна чытайце на нашым сайце belsat.eu. Правая рука і гаманец беларускага дыктатара Віктор Шэйман адбудаваў цэлую бізнес-імперыю, заснаваную на кантрабандзе і шэраг схемах, і трапіў пад санкцыі захаду. Але эканамічныя абмежаванні не замінаюць шэйманаўскай камандзе зарабляць мільярды для сям'і Лукашэнкі. Праект бюро апублікаваў расследаванне, якое паказвае шэры бізнес і раскошнае жыццё світы Шэймана. Галоўныя высновы журналістаў у матэрыяле Юліі Цяльпук. 2020 год дыктатар прымае свайго даўняга паплечніка, тагачаснага кіраўніка управлення справамі Лукашэнкі. Апошні задае курс. С ними надо сотрудничать. Это государство, как мы говорим, дальней дуги, государство богатое. Віктор Шэйман з управлення звольніўся і ачоліў неафіцыйныя праекты сям'і Лукашэнкі, кажа аўтар расследавання бюро, прысвечанага асобам са світы Шэймана, якія робяць грошы ў санкцыйных умовах на пракладванні шэрых маршрутаў у краіны Афрыкі, Азіі, Китаю. Говорка про бизнес-холдинг Алексвит. Все новые компании, которые мы нашли, большая часть из которых входит в этот вот Алексвит, да, ГБК «Шелковый путь» занят продуктами питания, там, разными субпродуктами и прочим в Азию, поставками. Еще одна компания «Авангард Грузотранс», она тоже заточена под Азию, и они у себя на сайте это прямиком пишут, что они занимаются мультимодальными перевозками в страны Азии. Віктор Шэйман, што трапіў у санкцыйныя спісы, афіцыйна нічым не валодае. У матэрыялах бюро і іншых расследавальнікаў сустракаем прозвішчы ягоных давераных асобаў. Браты Яўген і Юры Жоўнары, Александр Рамановскі і Антон Новік, Сергей і Татьяна Аношкі. Апошнюю называюць фінансісткай Шэймана. Мы нашли ее аккаунт на LinkedIn. Она себя называет заместителем председателя правления группы компаний. Она и ранее занималась финансовой стороной различных проектов, в том числе у Александра Муравьева в его группе компании «АТЭК». Раней Татьяна працавала ў кампаніі Global Custom, якую лавілі на нелегальных пастаўках адзення і санкцыйных харчоў у Расею. Бюро апублікавала доказы лакшэры жыцця Татьяны Аношкі. Гэта ейнае фота з бутэлькай шампанскага, кошт якога даходзіць да $10 000 на навагодняй імпрэзе ў шыкоўным Atlantis Hotel у Дубаі. Дарагая брэндавая вопратка, камплекты ўпрыгожванняў з каштоўнымі камянямі і металамі коштам да $8 000. А 10-дзённы адпачынак у VIP-асабняку на Мальдывах каштаваў сям'і Аношак $110 000. На кар'ернай мапе Сергея Аношкі больш чым 2 дзесяцігоддзі ў шэйманаўскіх кампаніях. Перайшоў ён туды разам з Яўгенам Чанавым, Юрыем Грышчуком і іншымі колішнімі працаўнікамі экс-уладальніка Мотавела Александра Муравьёва, які правёў за кратамі 11 гадоў. Сувязь з Шэйманам адмаўляе. Вероятно, я как-то получше бы это получил условия содержания в тюрьме и в колонии. Прадстаўнік Белпол лічыць, што нават лаяльны і адданы Віктор Шэйман не застрахаваны ад турбы. І называе сумы, якія цяпер бізнесовіцы ягоная світа прыносяць сям'і дыктатара. Даже на примере той же самой земли в Сочи, той же самой энергии, электроэнергии, которая продавалась через компанию в Украине, количество украденных денежных средств у государства уже превышает $1 миллиард. Гэтыя грошы, мінаючы бюджэт Беларусі, выводзяць у офшоры на Кіпры і ў Арабскіх Эміратах. Юлія Цяльпук, Белсат. Хто ў Беларусі зарабляе больш? Партал myfin.by прааналізаваў статыстыку заробкаў за красавік. Разглядаліся яны да выліку з іх падаткаў і ўнёскаў. Сёлета ў красавіку сярэдні заробак у Беларусі склаў крыху больш за 2000 рублёў. Паводле Белстату лідаруюць такія галіны, як інфармацыя і сувязь, фінансы і страхаванне, а таксама прафесійная навуковая і тэхнічная дзейнасць. Самы вялікі заробак, больш за 7000 рублёў, налічылі праграмістам. Банкіры і брокеры атрымалі бліжэй да 5500. Работнікі галіны паветранага транспарту амаль 5000 рублёў. Адзін з самых малых намінальных налічных заробкаў у сферы адукацыі, крыху больш за 1500 рублёў. Расследавальнікі з выдання «The Insider» атрымалі доступ да ліставання ў тэлеграме экс-начальніка генеральнага штабу Малдовы Ігара Гаргана. З яе вынікае, што ў топавага малдаўскага сілавіка быў куратар з ГРУ Рассеі, палкоўнік Алексей Макараў.
Гарган перадаваў Макараву звесткі пра ўнутраную палітычную абстаноўку ў Малдове, інфармаваў пра візіты прадстаўнікоў Міністэрства абароны Украіны, закуп імі вайсковай тэхнікі і боепрыпасаў для ЗСУ. Таксама перадаваў інфармацыю пра перамяшчэнне ўкраінскіх цягнікоў з палівам праз тэрыторыю Малдовы і заклікаў увесці расійскія войскі ў Малдову. Гарган працаваў у малдаўскім генеральным штабе да 2021 года. Быў адпраўлены ў адстаўку прэзідэнткаю Майяй Санду. Пасля уладкаваўся на працу ў ОАН, але захаваў сувязі з абаронным ведомствам Малдовы. Інтэрпол не стаў абвяшчаць у вышук паводле так званай чырвонай карткі былога польскага суддзю Томаша Шмытта, якога абвінавачваюць у шпіянажы. На радзіме экс-суддзю, які знайшоў прытулак у рэжыму Лукашэнкі, абвінавачваюць у перадачы замежнай выведцы сакрэтных звестак. У Інтэрполе патлумачылі сваю адмову тым, што статут не дазваляе ім апрацоўваць праз уласныя каналы інфармацыю пра дзейнасць супраць дзяржбяспекі, паведаміла польскае прэсавае агенцтва. Хадайніцтва наконт надання Томашу Шмыту чырвонай карткі пракуратура Польшы падала ў Інтэрпол у канцы траўня. Таксама краіна запытала еўрапейскі ордэр на арышт былога суддзі. 55-гадовы Томаш Шміт нечакана з'явіўся 6 траўня на прэс-канферэнцыю ў Менску. Ён заявіў, што зазнаў палітычны пераслед на радзіме і хоча прасіць палітычнага прытулку. Цяпер экс-суддзя актыўна выступае ў прапагандысцкіх медыях Беларусі і Расіі. Тым часам Літва пачала правяраць літоўскую кампанію «Гарсу Пасаўлю», якая вырабляе бланкі літоўскіх пашпартоў ды іншыя афіцыйныя дакументы. У выпадку, калі фірму прызнаюць недобранадзейную, ад яе паслуг адмовяцца. Пра гэта заявіла прэм'ер-міністрка краіны Інгрыда Шыманіце. Планавалася, што гэтае ж прадпрыемства будзе друкаваць пашпарты Новай Беларусі. Дзяржаўны дэпартамент Літвы распачаў адпаведнае правяранне пасля выхаду супольнага матэрыялу беларускага расследавальніцкага цэнтру, кіберпартызанаў і выдання 15 min.lt. Паводле аўтараў існуе сувязь паміж кампаніяй «Гарсу Пасаўлю» і прадпрыемствам з беларуска-літоўскімі каранямі «GP Галграфік». Кантрольным пакетам акцыяў апошняга валодае адзін з так званых гаманцоў Лукашэнкі, бізнэсовец Віктар Шаўцоў. Гэтаю справаю зацікавілася і служба расследавання фінансавых злачынстваў пры МУС Літвы. Выбітны жывапісец, педагог, настаўнік пляяды вядомых творцаў, заснавальнік гэтак званага габрэйскага рэнесансу ў беларускім мастацтве пачатку мінулага стагоддзя і чалавек, які цалкам аддаў сябе мастацтву. Сёння дзень народзінаў Юдаля Пэна. Падрабязней пра ягоны жыццёвы і творчы шлях Ірына Драфічук. Выразныя габрэйскія твары, местачковыя вуліцы, партрэты калег-мастакоў. Сёння 170 гадоў з дня народзінаў аўтара гэтых працаў Юдаля Пэна. Пэн адзін, напэўна, з найлепшых такіх стваральнікаў візуальнага вобраза гэтага свету, які, на вялікі жаль, цалкам знік. То бок фактычна ён задакументаваў тую рэчаіснасць, якая была знішчана далейшымі сацыяльнымі трансфармацыямі і халакостам. Юдаль Пэн паходзіў з беднай габрэйскай сям'і і рана страціў бацькоў. Каб стацца мастаком, мусіў пераадолець супраціў рэлігіі. Юдаізм забараняе адлюстроўваць людзей. І супраціў расійскай імперыі. Габрэі не маглі пакідаць межаў аселасці, а Пэн паехаў вучыцца ў Пецярбург. Трапіўшы пасля навучання ў Віцебск, стварыў мастацкую школу, дзе навучаліся сярод іншых Заір Азгур, Восіп Цаткін, Марк Шагал. Мне здаецца, што адной з самых галоўных, што Шагал атрымаў ад Пэна, галоўны падарунак гэта вось гэтае разуменне, што выяўленчае мастацтва немагчыма без пошуку асабістага шляху, што немагчыма без свабоды і што Шагал мае быццам бы права з самага пачатку ад пачатку рабіць тое, што хоча. Пасля рэвалюцыі Юдаля Пэна прынялі новыя ўлады, бо ягоная творчасць упісалася ў парадыгму сацыялістычнага мастацтва. Тэматыка жыцця беднага габрэйскага насельніцтва, яно, в прынцыпе, адпавядала таму, што было запатрабаваным і ў БССР, і мы ведаем, што яго творы прымаліся на выставы беларускага савецкага мастацтва, у тым ліку, якая была ў Маскве. Але хоць афіцыйна ўсё нібыта складвалася добра, у мастака было шмат прычынаў быць незадаволеным.
Напрыклад, калі яго карціны вярталіся з Масквы, з выставы маскоўскай, то яны былі пашкоджаныя. У яго была невялікая майстэрня, ён заўсёды прасіў, каб былі лепшыя умовы для яго, але да яго не прыслухоўваліся. І гэтыя непаразуменні, адчуванне недаацэненасці ўладамі паводле адной з версіяў маглі стацца прычынаю смерці Пэна ў 1937 пры нявысветленых абставінах. Нібыта НКВДсты забілі мастака, каб той не з'ехаў у Францыю па запрашэнні Марка Шагала. Афіцыйна прызналі, што вінаватыя сваякі Пэна, Файнштейны, якім ён адмовіўся пакінуць у спадчыну свае творы. Але ёсць і трэцяя версія. Мог забіць адзін са следчых, адзін з кіраўнікоў НКВД ў Віцебску, Іван Гарбаленя, таму што лічылася, што Пэн маляваў шмат прыгажунь і маляваў іх аголенымі. Ён быў адзін з самых лепшых спецыялістаў у стылі ню, і быццам бы жонка Гарбаленя таксама яму пазіравала. І тут быў момант рэўнасці. І што, магчыма, ён спрычыніўся да гэтага, але падставіў Файнштейну. Юдаль Пэн стварыў каля 1500 карцінаў. Свае працы ён ахвяраваў Віцебску. Пасля смерці мастака каля 800 з іх выстаўляліся ў адмыслова створанай галерэі. Падчас Другой сусветнай вайны карціны вывезлі ў расійскі Саратаў. Пасля перамогі з эвакуацыі на радзіму мастака вярнулася толькі чвэрць вывезеных твораў. Узгадаем вось гэтыя словы Пэна, калі ён быццам бы адмаўляўся прадаваць свае творы. Ён казаў, што яны ўсё належаць вечнасці, належаць таму, што будзе пасля мяне. Вось мы ў гэтым пасля яго жывем. Адзінае, што можам зрабіць, лепшае, што можам зрабіць, гэта спажываць ягонае мастацтва. Сёння спадчына мастака захоўваецца ў Віцебскім мастацкім музеі і ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сёння ў свеце адзначаюць сусветны дзень навакольнага асяроддзя. Паводле ААН, прамеркаваныя для гэтай даты інфармацыйнай кампаніі і мерапрыемствы мусяць спрыяць прыцягненню грамадскай увагі да экалагічнай праблематыкі. Афіцыйная назва адпаведнага свята ў Беларусі дзень аховы навакольнага асяроддзя. Паводле справаздачы Белстату, летась на ахову навакольнага асяроддзя ў Беларусі выдаткавалі больш за 1 мільярд рублёў. Амаль палову гэтай сумы аддалі на ачышчэнне сцёкавых водаў, на утылізацыю адкідаў каля 30%, на ахову атмасферы і перадухіленне кліматычных зменаў крыху больш за 20%. Паводле ж эколагаў, наша краіна мае сур'ёзныя праблемы з забруджваннем паветра, прамысловымі прадпрыемствамі. Адзін з яскравых прыкладаў – акумулятарны завод у Берасці. Востра стаіць пытанне з выкідамі парніковых газаў, сельскагаспадарчым асваеннем забруджаных чарнобыльскай радыяцыяй тэрыторыяў і ўласна бяспекаю працы Астравецкай АЭС. Чарговая рэдакцыя Чырвонай кнігі Беларусі можа прывесці да таго, што з-пад аховы будуць выключаныя 12 відаў жывёлінаў і 26 відаў раслінаў. Пра гэта ішлося падчас экалагічнай сустрэчы, арганізаванай зялёнаю сеткаю сёння у Сусветны дзень аховы навакольнага асяроддзя. Чырвоную кнігу Беларусі адкарэктуюць. У новай версіі прапануюць знізіць ахоўны статус для зубра еўрапейскага ды іншых відаў, што паводле эколага Інэсы Балоцінай адпавядае цяперашняй дзяржаўнай палітыцы ў экалагічнай галіне. Увеличение высечак лесу, яно зразумела, што цягне за сабой небяспеку для захавання лясных відаў, і жывёл, і раслін, і таму сітуацыя пагаршаецца, таму што калі раней высякалі, напрыклад, 2 мільёна кубоў драўніны на пачатку 2000-х, то зараз 27 мільёнаў кубоў. Выключыць з чырвонай кнігі рысь, мядзведзя, барсука і нават сімвал Беларусі зубра раней прапаноўваў старшыня беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў Ігор Шуневіч. Бо нібыта яна, гэтая кніга, замінае хутка прымаць пастановы адносна наваколля. Беларускае таварыства паляўнічых гэта не грамадская арганізацыя ў класічным выглядзе, а гэта дзяржаўна, як яна называецца, дзяржаўна-грамадская таксама з'ява вельмі цікавая, таму яны праводзяць таксама дзяржаўную палітыку ў вобласці прыродакарыстання. Яшчэ раней у няміласць паляўнічых трапіў воўк. Некаторы час драпежнік быў у спісе непажаданых прадстаўнікоў фауны, што дазваляла яго адстрэльваць без абмежаванняў. Цяпер жа з шэрагаў шкоднікаў яго выключылі, але пакінулі ў спісах непажаданых у паляўнічых угоддзях. Што гэта значыць? На умовах ананімнасці патлумачыў эколаг зялёнай сеткі.
Паляўнічым дазволена яго вынішчаць разам з бадзяжнымі сабакамі, варонамі і яшчэ некаторымі відамі. Новае выданне чырвонай кнігі рыхтуюць больш кулуарна, у адрозненне ад папярэдніх. Запрашаюць менш адмыслоўцаў, падкрэсліла Інеса Балоціна. Але тым не меней грамадскасць мае шанец заступіцца за дзікіх жывёлінаў, узяць удзел у абмеркаваннях. Напрыклад, скіраваць прапановы на зварот .бівай або ў зялёную сетку. Марына Яновіч, Белсат.